Нам трэба ўвогуле абмежаваць імпарт зерня з Украіны. Ну, гэта выклік. Дэзінфармацыя можа быць праўдзівай інфармацыяй. Ну, больш як метафора. І чалавек, які гасіў вогне тушыцелем ханукальныя свечы, будзе зараз засядаць у Еўрапарламенце. Самы моцны гулец вот у гэтых інфармацыйных бойках гэта Расія. Грошы. Хто вядзе інфармацыйныя войны? Хто іх выйграе, а хто прайграе? Ці залежаць вынікі выбараў, напрыклад, апошніх у Еўрапарламент ад кампаніі дэзінфармацыі? Чаму людзі так лёгка вераць у тэорыі змовы? Аб гэтым мы размаўлялі з медыаэксперткай Марыяй Садоўскай-Камладж. Тое, што мы прывыклі называць прапагандай, на міжнародным узроўні ўспрымаецца як дэзінфармацыя. Ці ёсць розніца ў гэтых паняццяў, і калі яна ёсць, якая? Я думаю, што ёсць, хаця я пасля вам скажу новы тэрмін, які зараз усе дамовіліся выкарыстоўваць замест дэзінфармацыі часцей. Але калі мы паглядзім на звычайнае тлумачэнне, што такое прапаганда, што такое дэзінфармацыя, то ў заходнім разуменні дэзінфармацыя можа быць праўдзівай інфармацыяй, але гэтыя паводзіны, якія скіраваныя на тое, каб стварыць у чалавека ўражанне, што штосьці не такое, як яно ёсць. Таму, напрыклад, калі Facebook, то бок Мета, калі Google кажуць, што яны прыбіраюць нейкі кантэнт, які звязаны з дэзінфармацыяй, то яны глядзяць не толькі на тое, ці праўдзівая гэта інфармацыя, але ці ёсць так званыя неаўтэнтычныя паводзіны. То бок, напрыклад, гэтую інфармацыю пачынаюць сотнямі, тысячамі распаўсюджваць людзі, альбо яе пачынаюць нейкім чынам пісаць тыя людзі, якія ніколі гэтай тэмай не цікавіліся. То бок, бачна, што хтосьці злонамерана хоча распаўсюдзіць гэтую інфармацыю як мага больш, каб паўплываць на пэўную групу людзей. Вось такое, больш такое вузкае акрэсленне дэзінфармацыі зараз практыкуецца. А тое, што мы называем расійскай дэзінфармацыяй ці там мізінфармацыяй альбо замежнай, зараз ад пачатку года быў прыняты такі тэрмін, ён прыняты быў Еўракамісіяй, але яна пераканала таксама амерыканцаў і брытыйцаў яго выкарыстоўваць і канадцаў. Ён па-ангельску гучыць як FIMI, Foreign Information Manipulation and Interference, альбо замежная маніпуляцыя інфармацыі і інфармацыйнае ўмешванне у справы іншых краін. І вось гэтае так званае FIMI, FIMI, зараз усё больш і больш вы будзеце яго сустракаць, не здзіўляйцеся, гэта проста яны доўга шукалі такі тэрмін, які б апісваў не толькі вось такія паводзіны, не толькі нейкую там мізінфармацыю, але сам акт, калі нейкі замежны гулец, актар, гэта можа быць урад, гэта можа быць не ўрад, хтосьці з камерцыйным інтарэсам, спрабуе маніпуляваць інфармацыяй праўдзівай альбо не, і таксама ўмешвацца ў інфармацыйную прастору. Каб нейкія прыклады нам уявіць, мы размаўляем якраз на наступны дзень пасля таго, як скончыліся выбары ў Еўрапейскі парламент, першыя вынікі нейкія ўжо ёсць. Ці можам мы казаць, што на іх паўплывалі нейкія інфармацыйныя альбо дэзінфармацыйныя кампаніі, ці вось гэты новы тэрмін? Вось я скажу, што тое, што мы даведаліся яшчэ перад выбарамі, якраз быў такі цікавы прыклад гэтага FIMI. Калі вы памятаеце, некалькі месяцаў таму стала вядома, што партал Voice of Europe, які знаходзіўся ў Чэхіі, і там быў таксама польскі грамадзянін з імі звязаны, ён насамрэч на грошы звязаныя з Расіяй распаўсюджваў, што б вы думалі, ён распаўсюджваў абсалютна аўтэнтычныя інтэрв'ю кансерватараў амерыканскіх, такіх моцных, часам прыхільнікаў Трампа, з тым, каб паўплываць на адносіны еўрапейцаў якраз да выбараў, у тым ліку выбараў у Еўрапейскі парламент. І тут нельга сказаць, што гэты партал распаўсюджваў нейкую вялікую дэзінфармацыю. Так, канешне, там таксама былі інтэрв'ю з тымі еўрапарламентарыямі, іншымі палітыкамі, у тым ліку з нямецкай АФД, дзе яны выказваліся ксенафабічна, дзе яны распаўсюджвалі нейкую непраўдзівую інфармацыю. Але ў прынцыпе гэта быў такі класічны прыклад, як маніпуляваць грамадскай думкай, прычым гэты партал быў настроены так, што ён для кожнай краіны выбіраў тыя навіны, якія людзям там цікавей. І
і ўжо пад іх падшукваў і падбудоўваў нейкую там карціну свету. Калі, напрыклад, у нейкай краіне людзі баяцца зерня з Украіны не таму, што яно вельмі таннае, а таму, што нібыта яно забруджана уранам, які там пастаўляецца, так, то, напрыклад, у гэтай краіне на гэтай мове спачатку пачыналася б штосьці пра гэты страх, а пасля б выбіралася цытата пэўнага палітыка, які б казаў, што нам трэба ўвогуле абмежаваць імпарт зерня з Украіны. Так? А калі ў іншай краіне гэта нікога не цікавіць, і самае галоўнае пытанне – гэта перапоўненасць цэнтраў для мігрантаў, асабліва ў такіх краінах заходніх, так? Там Ірландыя, Нідерланды і так далей, то суадносна там выбіраўся абсалютна іншы аспект, і таксама пад яго шукаліся пэўныя там цытаты, пэўныя думкі, пэўныя інтэрв'ю. Дык вось адна такая толькі сетка, якая існавала, ну, скажем так, дзейнічала з Чэхіі. Таксама мы ведаем, што на французскую аўдыторыю працавала і працягвае працаваць сетка найхутчэй расійскіх троль-каналаў «Доппельгангер», так званыя, якія там стваралі таксама тысячы і тысячы аккаунтаў, і платформы спрабавалі іх баніць, урады спрабавалі іх, скажем, забараняць, але з-за таго, што яны дастаткова моцна ў гэтым ужо укараніліся, гэта было вельмі цяжка. Ну і нейкія іншыя актары. Іншая справа ў тым, наколькі яны сапраўды паўплывалі на выбары, а наколькі, скажем так, яны проста гралі на настроях людзей і паўплывалі, можа, на якіхсьці там 5% на тое, каб проста нейкая партыя пераадолела гэты 5% парог і вайшла ў парламент. Мне здаецца, што агульны ўплыў хутчэй быў вось на такім узроўні. Там, дзе людзі ўжо, напрыклад, былі незадаволеныя палітыкай урада, так? Там гэта атрымалася. Там, дзе, як у Польшчы, мы бачым, урад толькі нядаўна змяніўся, то гэты ўрад выйграў гэтыя выбары, і канфедэрацыя там аказалася на 3-м месцы, але з вельмі малым вынікам. Паняцце вот інфармацыйных войн яшчэ там 10 гадоў, можа 5 гадоў таму ўспрымалася, ну, больш як метафора. Так? А зараз мы апошнія гады нам паказваюць, што гэтыя войны яны могуць быць не менш крававыя, чым сапраўдныя. Ну, людзі, грамадства, палітыкі краіны не былі гатовыя да таго? Я думаю, што мы ўжо, на жаль, не знаходзімся у стане так званых інфармацыйных войн. Яны сапраўды неяк там вядуцца, але зараз я лічу, асабліва з тымі спробамі падпалення, спробамі эскалацыі на мяжы, спробамі тэрактару, якія таксама могуць быць зараз пры алімпійскіх гульнях у Парыжы, пры Еўра, у Нямецчыне. Мы, на жаль, кажам пра гібрыдную вайну. Гэтая гібрыдная вайна, канешне, мае інфармацыйны кампанент як адзін з іх, але таксама дастаткова цынічна выкарыстоўвае нармальныя, звычайныя медыі, якія, канешне ж, будуць распавядаць пра чарговы пажар дзесьці, пра чарговы выбух, пра затрыманне чарговага чалавека, які спрабаваў там штосьці зрабіць. І вось гэта гібрыдная вайна, калі з аднаго боку ідзе, скажам, заглушаецца GPS-сігнал, так, увесь час над там Балтыйскім і іншым морам, і ў самалётам ёсць праблема праляцець. Калі фактычна памірае 21-гадовы польскі салдат, так, які памежнік, які спрабаваў закрыць сабой дзірку, якая была зроблена ў агароджы, то мы ўжо не кажам толькі пра інфармацыйную вайну. Але вы маеце рацыю ў тым, што калі раней гэта быў тэрмін такі, які больш ужывалі там натаўцы, ваенныя людзі, альбо такія людзі, якія былі такімі прарокамі, што глядзіце, зараз будзе інфармацыйная вайна, то зараз існаванне такога фенамену, яно, як бы, скажем так, прызнаецца. Больш за тое, я нядаўна чула чыноўніка адной з дэмакратычных краінаў, які сказаў, што галоўным прыярытэтам, адным з галоўным інфармацыйнай палітыкі ягонага МЗСу будзе дапамога ўкраіне выйграць інфармацыйную вайну. То бок не толькі вайна гэта тыя дзеянні, якія вядуцца супраць так званага захаду, але захад усё часцей прызнаецца ў тым, што, ну, раз гэта вайна, вайна ў тым ліку супраць Украіны, супраць іншых краінаў, якія выбралі еўрапейскі шлях развіцця, альбо, скажем так, больш дэмакратычны, больш заснаваны на правах чалавека, то захад гатовы прызнаць, што ён будзе ўцягвацца ў гэтую так званую інфармацыйную вайну, каб абараніць. Канешне, я б тут засцерагала нас, медыа, журналістаў, ад таго, каб мы
пачыналі казаць, што мы таксама удзельнікі гэтай інфармацыйнай вайны. Бо калі адзін урад можа адказаць іншаму ўраду на нейкую там прапагандысцкую кампанію, на нейкую там рэкламу сваімі рэкламнымі ролікамі і прапагандысцкай кампаніяй, то гэты ўрад будзе размаўляць са сваімі грамадзянамі і казаць, што гэта моя палітыка абароны, так? Вы ўсё роўна будзеце мне давяраць. Калі ў гэта ўцягваюцца медыі, тыя, якія сабе лічаць незалежнымі, то яны фактычна пацвярджаюць тое, што заўсёды кажуць Russia Today, там Спутнік, што вы прыкідваецеся, насамрэч вы также служыце вашым урадам, як мы, проста робіце выгляд, што вы незалежныя. Таму тут вось гэты тонкі баланс паміж, каб не быць справакаванымі ў залішнюю ангажаванасць, але з іншага боку не спрабаваць даваць фальшывы баланс у кожнай тэме, гэта вельмі складаная задача для ўсіх медыа ў рэгіёне і ў тым ліку нашых. Але мне здаецца, што гэтыя войны ідуць уже хутчэй не на пляцоўках медыа, а гэта сацыяльныя сеткі, гэта месенджеры, там, дзе медыа, можа, не вельмі ўпэўнена сябе адчуваюць таксама. Так, канешне, у сацыяльных сетках можна распаўсюдзіць пэўныя рэчы, але яны у выніку ўсё роўна ўсплываюць на паверхню медыяў, як мінімум, як нейкая нагода для стварэння навіны. Возьмем такі прыклад у Чэхіі. Амаль год таму была вельмі складаная сітуацыя, пры якой украінскі мужчына, які зрабіў заўвагу прадстаўнікам ромскай супольнасці ў грамадскім транспарце, яны пасля на яго напалі, і ён у самаабароне нажом забіў аднаго з гэтых мужчын. Пакуль ён быў пад вартай, праз якраз соцсеткі, праз розных нават інфлюэнсараў і стрымераў пачалася распаўсюджвацца фальшывая інфармацыя, часам з фальшывымі скрыншотамі, што вось зараз украінцы з такога-то, такога-то лагеру для бежанцаў прыйдуць рабіць пагромы, так? І людзі, якія былі пад гэтым уплывам, сапраўды пайшлі пад сцены гэтых лагераў, пад сцены паліцыі, пратэставаць, таму што яны паверылі ў нейкі момант гэтаму. Але тут умяшаліся і медыі, і ўлады. Паліцыя арыштавала тых людзей, якіх можна было ідэнтыфікаваць, якія распаўсюджвалі тады і пасля нейкія там заклікі да нянавісці, прычым з абодвух бакоў. Была зроблена вялікая праца па тым, каб праінфармаваць ромскія медыі, бо такія існуюць у Чэхіі, і таксама працаваць з іх інфлюэнсарамі, каб паказаць ім, як імі могуць маніпуляваць. І, канешне, сітуацыя далёкая ад ідэальнай, але роля медыяў там таксама была. Бо чаму было так лёгка інфлюэнсерам ці там гэтым тролям распаўсюдзіць такую інфармацыю? Таму што медыі не цікавіліся тым, як жывуць ромы ў Чэхіі, тым, што ў іх структурная беднасць, ёсць праблемы з доступам да адукацыі, да працы, да роўных шансаў жыцця. І калі здарылася такая праблема, дзве меншасці паспрабавалі стравіць адну з другой, і нават за ромаў уступіліся крайне правыя ў Чэхіі, што было вельмі нечакана, так? То аказалася, што нават вельмі якасныя медыі, публічныя медыі не маюць інструментаў хутка дагрукацца да гэтай супольнасці, якая б ім давярала і патлумачыць, што, дзе і як. І я спадзяюся, што чэшскія медыі таксама зрабілі нейкую выснову для сябе. Я ведаю, што там зараз арганізуюцца нейкія рэгулярныя круглыя сталы, што рабіць, каб калі наступны раз будзе нешта падобнае, то грамадства спрацавала лепей. Таму я б тут все-таки не падзяляла соцсеці недзе асобныя, як нейкі там асобны свет і медыі. Мы ўсе ў выніку нейкім чынам перасякаемся. Так, я пра тое, каб медыа, можа, больш шчыльна так глядзелі і заўважалі, што адбываецца там у сацыяльных медыа, у сацыяльных сетках. Заўважаць яны заўважаюцца, але, канешне, перад намі стаяць далей дылема, так? Таму што калі заўважыць штосьці, што не мае вялікай папулярнасці, то ты можаш гэтую папулярнасць дадаць гэтай гісторыі. І ёсць сапраўды ўжо даследаванне, якое паказала, што на пачатку поўнамаштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну вось гэты тэзіс пра тое, што ва ўкраіне ёсць біялабараторыі, з якіх там і так далей нешта там распаўсюджваецца, толькі 10% ахопу сусветнага было праз дэзінфарматараў, а 90% праз Нью-Йорк Таймс і іншыя вядомыя медыі, якія падхапілі гэты абсурдны тэзіс і прыцягнулі да яго столькі ўвагі, колькі ён сам
сіламі вось гэтых там актараў ніколі б не узяў. І пра гэта ўжо былі даследаванні, яны там колькасныя, якасныя і так далей. Канешне, ніякая рэдакцыя не можа сама адразу здагадацца, ці гэта тэма вартая, каб на яе звярнуць увагу і, магчыма, першымі, ці мы будзем аказваць мядзвежую паслугу сваім чытачам, таму што, дзякуючы нам, ці гледачам, пра гэта даведаюцца. І тут, мне здаецца, калі штосьці і рабіць тут, то, магчыма, больш супрацоўнічаць з рознымі ініцыятывамі там, грамадскага сектару, навуковымі, факт-чэкінгавымі, якія вылаўліваюць гэтыя наратывы і якія могуць падказаць, ці гэта ўжо папулярнае нешта, ці яно перакрочыла межы адной краіны, ці, магчыма, не чапайце гэта пакуль. Вось я рэалізую праект Science Plus, які якраз спрабуе такія сувязі наладзіць паміж медыямі і даследчыкамі ў 6 краінах цэнтральнай і ўсходняй Еўропы. Не скажу, што гэта лёгка, але вельмі цікава, асабліва калі ты бачыш практычны вынік гэтай працы. Напрыклад? Напрыклад, калі у нейкай краіне адбываецца нейкае ЧП, так, надзвычайны выпадак, возьмем тую ж Славакію. У Славакіі, як мы ведаем, было пакушэнне на прэм'ер-міністра Фіцо. І мы пачалі адразу адсочваць з нашымі даследчыкамі, як будзе прайгравацца кампанент Украіны. Таму што мы ведаем, што звычайна, што б не адбывалася, адразу шукаюць украінскі след. Сапраўды, украінскі след паспрабавалі туды ўпісаць. Спачатку адным спосабам, калі яшчэ не было вядома, паліцыя хутка пракамунікавала, хто гэта быў, але сказалі, што, магчыма, украінец. Пасля сказалі, што ў яго жонка украінка, што яе ўжо арыштавалі, што яе ўжо забралі. Але мы з нашым праектам, у нас ёсць вялікая рассылка на некалькі дзясяткаў еўрапейскіх медыяў, якія нам дапамагаюць, размаўляўшы з даследчыкамі, нагадалі простыя правілы асвятлення такіх увогуле надзвычайных сітуацый. Не звяртайце зашмат увагі на выканаўцу, так? Таму што выканаўца, магчыма, гэтага хоча. Як аказалася, пасля ў таго выканаўцы там былі маніфесты, якія напісаў кніжкі, дзе ён там усё гэта апрацоўваў. Звяртайце ўвагу на фактычную інфармацыю, на пацярпеўшых, калі хтосьці загінуў, на іх сем'і, на іх пачуцці. І тады вам не трэба будзе, і заўсёды звяртайце ўвагу на тое, што просіць паліцыя, Міністэрства ўнутраных справаў. Нават у Славакіі, здавалася б, зараз Фіцо ля ўлады, магчыма, там менш дэмакратыі, але ў гэтым выпадку і паліцыя, і Міністэрства ўнутраных справаў папрасіла ўсіх адказна з медыяў павесці сябе на соцсетках, выключыць каментары, хто можа, і людзі гэта зрабілі. Неважна, што яны былі ў апазіцыі, што яны былі ва ўладзе, таму што людзі разумелі таксама супольна з уладамі, з даследчыкамі, як бы, што калі яны зараз пачнуць вось капаць, ці сапраўды там ён меў у сваім жыцці за 71 год нейкія сустрэчы з украінкамі ці з украінцамі, то гэта магло б надаць вось гэтаму наратыву непажаданы водгук. І пакуль што, як мы вось бачым, ніякай сувязі з Украінай там заўважана не было, апроч таго, што ён адзін раз паўдзельнічаў у нейкім там маршы, у якім таксама казалось, што Славакія павінна даваць больш ваеннай дапамогі ўкраіне. І больш нічога пакуль не заўважана. Ну і мы ўжо казалі пра інфармацыйную падтрымку Украіны. Вот гэта супрацьстаянне Расія, Украіна, мне здаецца, што Украіна не прайграе тут дакладна. А яшчэ адзін прыклад, які мы таксама ўсе назіралі, гэта Ізраіль, Хамас, Ізраіль, Палестына. І тут, на жаль, мне здаецца, Ізраіль інфармацыйную гэту бітву не выйграў дакладна. Тут вельмі цяжка казаць пра інфармацыйныя кампаненты гэтага, таму што гэтая сітуацыя далёкая ад адназначнасці, скажам, у якім хтосьці можа сказаць, што я маю поўнае маральнае права быць на баку, як у выпадку з Украінай. Так? У саміх грамадствах, у палітычных сілах, нават у палітычных сілах унутры Ізраілю, так, няма дакладнай згоды па таму, які з'яўляецца найлепшы варыянт як бы завяршэння гэтай фазы з мінімальнымі наступствамі для безабароннага насельніцтва. Таму я б сказала, што, канешне, сітуацыя з Ізраілем і з Палестынай хутчэй была ўплеценая ў наратывы іншыя, якія кружылі вось у гэтай інфасферы расійскай. Напрыклад,
калі, напрыклад, быў, не памятаю, ці то было, калі ў Празе быў гэты стралок на факультэце філасофіі, здаецца, тады хтосьці адразу напісаў, што гэты ж чалавек меў там у сябе там ці сцяг свабоду Палесціне, ці штосьці такое. Карацей, былі пэўныя інфлюэнсеры в твітары прарасійскія, якія паспрабавалі заадно накідаць у гэтыя тэорыі змоваў, што там ён неяк быў звязаны. А іншыя пісалі пасля, што ён быў ізраільскі баевік, якога там, значыць, трэніравалі, значыць, ізраільцяне. Ну, гэта для таго, каб палестынскі, там, ці спачуваючы Палестыне свет, суадносна там паспрабаваў неяк на гэта адрэагаваць. Увогуле, тое, што я назіраю, гэта што калі адбываецца нешта такое, вось як у выпадку з Фіцо, то міжнародныя вось гэтыя распаўсюднікі розных тэорыяў змоваў спрабуюць адразу нанізаць усе магчымыя тэорыі змовы адразу. Класічны прыклад. Калі спрабавалі зразумець, дык хто ж усё-таки замовіў, так скажем, стрэлы ў Фіцо, то Эндрю Тейт, гэты мізагін, гэты вось чалавек, якога абвінавачваюць у гандлю жывым таварам, які падвойны грамадзянін Великабрытаніі і ЗША знаходзіцца ў Румыніі, ён напісаў пост, у якім сабраў адразу і тэзісы Марыі Захаравай, і тэзісы розных іншых там нейкіх дзіўных людзей, што Фіцо адразу замовіла і Сусветная арганізацыя здароўя за тое, што ён выступіў супраць нейкіх там супрацькавідных дзеянняў, і заадно яшчэ яго замовіў глобальны захад, таму што ён адмаўляўся падтрымліваць вайсковую Украіну. І нейкім чынам звязаў гэта ў лагічную паслядоўнасць. Я яе зараз не ўспомню, а калі я прачытала, я подумала, боже мой, усё лагічна, усё працуе. І, канешне, мы разумеем, што чалавек, як Эндрю Тейт, яго чытаюць шмат якія людзі, якія ўвогуле ніколі нічога не чулі пра Славакію і, напэўна, не пачуюць пасля. Таму для іх, для гэтых людзей адразу пасля вось гэтага тэракту пайшла вось гэта гісторыя, што Фіцо нібыта дзесьці адкрыта, значыць, скрытыкаваў, не падпісаў глобальны дагавор Сусветнай арганізацыі аховы здароўя, значыць, па ковіду, і гэта яны яму так адпомсцілі. Вось гэтыя такія страшныя людзі, гэта, праўда? Чаму? Таму што, ў прынцыпе, тым, хто шырыць дэзінфармацыю, не важна, які канкрэтна наратыў на вас паўплывае. Найлепш ім было, каб вы проста перасталі ўсім верыць, бо падумалі б, што тут нічога не зразумела. І таму таксама, калі мы кажам пра сітуацыю з Ізраілем і Хамасам, ну, канешне, гэта вельмі трагічная сітуацыя, але актары дэзінфармацыі, яны хутчэй будуць яе распаўсюджваць, гледзячы на тое, дзе людзі найбольш падатныя на вось гэтыя наратывы. Калі гэта студэнты пэўных ВНУ, окей, для іх будзе створана пэўная, скажем так, нарацыя. Калі гэта людзі, якіх, в прынцыпе, не вельмі цікавіць тое, што зараз там адбываецца па розных прычынах, тады гэтую тэму пакінуць, і іх будуць, напрыклад, пераконваць у тым, то, што было ў Польшчы нядаўна, так, што вось-вось з 1 ліпеня пачнецца мабілізацыя. У Польшчы на сервісе дзяржаўнага інфармацыйнага агенцтва, афіцыйнага, прабачце, інфармацыйнага агенцтва, польскае агенцтва працова, пару тыдняў таму 2 разы выйшла інфармацыя пра аб'яўленне частковай мабілізацыі Дональдам Тускам. Яна была 2 разы выдаленая, але, канешне, гэта вось была хутчэй спроба паглядзець, што ў Польшчы нікога не будзе цікавіць, магчыма, тое, што недзе далёка, але тое, што блізка, вельмі нават будзе цікавіць. А хто зараз, ну, самы моцны гулец вот у гэтых інфармацыйных гэтых бойках? Гэта Расія? Грошы. Я думаю, што калі мы возьмем, скажем, зноў-такі кантэкст не толькі інфармацыйнай вайны, але таксама так званай гібрыднай. Ну вось, напрыклад, у Расіі памёр у калоніі Алексей Навальны. Праз нейкі час да ягонага хаўрусніка ў Вільні у пад'езд прыйшлі і яго збілі ля пад'езду. Гэтыя людзі выехалі ў Польшчу, і пасля аказалася, што гэта польскія нейкія там ультрасы, крымінальнікі, якія за
найхутчэй грачовую дапамогу, бо яны, напэўна, не ведалі аплату, так? Выканалі загад ці то расійскага, ці то беларускага грамадзяніна. Ну, я сумняюся, што вось хтосьці з гэтых выканаўцаў сапраўды нават ведаў дакладна, каго там яны зараз збіваюць. збіваюць, апроч людзей, якія замовілі. Але вось гэтая спроба падкупіць, і, канешне, ну, мы кажам зараз пра фізічную сітуацыю, але, канешне, гэта фізічная сітуацыя павінна была што? Паслаць месседж усім, хто знаходзіцца за мяжой, у эміграцыі, у так званых бяспечных краінах, краінах Балтыі ці іншых, што мы ведаем не проста, дзе вы знаходзіцеся, мы ведаем, дзе вы жывеце. Так, каб гэтыя людзі са сваім шырокім колам паслядоўнікаў, падпісчыкаў расказалі пра гэта іншым. Дакладна так жа працуюць спробы запужаць журналістак расійскіх у Чэхіі, якія перад паездкай там колькі месяцаў у мінулым годзе ў кангрэс журналістаў-расследаванькаў у Гетеборгу атрымалі настолькі дакладныя апісанні сваіх перамяшчэнняў, што там было нават напісана, як дышыць сабака адной з гэтай жанчын, у якога там былі нейкія праблемы з дыханнем. Гэта зноў-такі робіцца з публічнымі людзьмі, для таго, каб яны распавялі пра гэта як мага большаму колу сваіх калег, каб сярод іх узбудзіць гэты страх. І гэты страх пасля можа падштурхне кагосьці да самацэнзуры, да таго, каб выйсці з сектару, да таго, каб лішні раз не апублікаваць нейкае расследаванне і так далей. Бо гэта ж толькі тыя людзі, якія публічна заявілі, што ім прыйшлі гэтыя пагрозы, а колькім людзям, магчыма, прыйшлі, і яны проста ціха самавыдаліліся з жыцця. Таму нельга сказаць, ну, з жыцця, канешне, прафесійнага, нельга сказаць, што Расія нейкі моцны гулец. Але, скажам, фінансавыя перавагі тых людзей, якія выконваюць гэтыя акты запужванняў, яны перад імі пакуль большыя, чым пагроза пайсці ў турму, таго, што іх зловяць. І таму тут, хутчэй, пытанне ў тым, якім чынам грамадства нашых краінаў, у якіх мы жывем, так як я жыву, як бы ў краіне ў развязу, і ўлады змогуць усё-такі паказаць, што гэтыя людзі могуць быць пакараныя онлайн, пакараныя фізічна, але пры гэтым не пераўтварыць гэта ў паляванне на чараўніц. Так, як гэта адбываецца зараз у некаторых балтыйскіх краінах, дзе для таго, каб, ну, напэўна, паставіць галачку, колькі там гэтых патэнцыйных шпіёнаў так нейтралізавана, пачынаюць проста называць пагрозы нацыянальнай бяспекі беларусаў. Ну, не ўсіх, але тых, якія мелі нейкае дачыненне там з МНС і так далей. І гэта цяжкае пытанне, таму што, ну, гэтыя краіны, іх дэмакратычныя ўлады, гэтыя спецслужбы, яны не былі гатовыя да таго, што з імі будуць так працаваць. Але ці толькі Расія? Не толькі Расія. Напрыклад, у Великабрытаніі журналісты іранскія, якія звязаныя з іранскімі ўладамі, вельмі ахвотна на сваіх пляцоўках падтрымліваюць крэмлёўскія наратывы. Мы зараз не кажам шмат пра Кітай, але ў Кітаі таксама ёсць свая палітыка, інфармацыйная палітыка, і Кітай часам дастаткова паспяхова таксама распаўсюджвае сваю інфармацыю, якая як бы, ну, часам проста прамуе Кітай, а часам таксама як бы узмацняе наратывы Ірана і Расіі. Калі мы кажам таксама пра глобальную, скажем, сцэну, то таксама некаторыя кажуць, што Паўночная Карэя мае дастаткова цікавых сваіх агентаў, якія не абавязкова распаўсюджваюць рэчы пра Паўночную Карэю, але, напрыклад, і хакеры, іншыя людзі таксама уцягнутыя ў тое, каб, напрыклад, узламаць нейкую базу дадзеных, апублікаваць, дапамагчы пасля перапіскі і так далей. То бок зноў мы ідзем тут не проста ў інфармацыйны ўплыў, а ў тое, каб нейкім чынам людзей справакаваць і каб гэтыя дэмакратычныя грамадствы не ведалі, што з гэтым зрабіць, таму што яны не прывыклі, што з'яўляюцца галоўнай мішэнню такіх вялікіх ці там такіх варожых дзяржаваў. І тады ўваходзіць іншы наратыў. Так як у Славаччыне, так як у некаторых іншых краінах, мы маленькія, у нас няма дзеяздольнай арміі, у нас няма выхаду там да мора, а што з намі будзе, а ці трэба нам падстаўляцца і ўступацца за гэтую Украіну, калі ў яе такія моцныя ворагі. То бок такая дэмаралізацыя людзей. І я лічу, што пакуль што, глядзячы на вынікі еўрапейскіх выбараў, Расія не выйграла, бо ўсё-такі перамаглі агулам па Еўропе еўрапейска-цэнтраваныя партыі. У іх будзе найбольшы ўплыў. Але тое, што яна будзе спрабаваць нейкім чынам умешацца, гэта 100%.
Ну і маленькае пытанне пра беларускую прапаганду. Яна працуе як можа і толькі на ўнутранага свайго. Ну не, чаму? А на Польшчу суддзя Шмыд? Ну, прабачце, беларуская прапаганда, ну, альбо, скажем так, беларускія інфармацыйныя актары, якія звязаныя з дзяржавай, не ведаюць, яны там лічаць сябе прапагандай, ці яны там, не буду ў гэтыя адценні шэрага ўваходзіць, foreign information manipulation and interference, да, будзем, скажем так, тыя людзі, якія спрабуюць маніпуляваць інфармацыяй, яны апошнім часам ужо даволі даўно паставілі сабе мэтай нейкім чынам уплываць на Польшчу. Калі мы паглядзім, напрыклад, што ў польскамоўнага беларускага дзяржаўнага вяшчання з'явіўся колькі месяцаў таму YouTube-канал, што запускаюцца нейкія новыя фарматы. Усё гэта як бы рыхтавала да таго, што будзе нейкі высокастатусны ўцікач, правда, з польскага боку на бок, ну, беларускі. І зараз суддзя Шмыд, ну, вельмі стараецца, што, праўда, людзі, якія добра размаўляюць па-польску, як, ну, як бы, якіх польская гэта родная мова, кажуць, што ён ужывае вельмі дзіўных канструкцый, якія нечакана ад чалавека, які б сам гэта пісаў. То бок ёсць такое ўражанне, што яму прапануюць чытаць нейкія загатоўкі, ну, але з іншага боку нашым палітыкам таксама спічрайтары пішуць, правда? Вось. І мне здаецца, што мы можам тут смяяцца, усміхацца, але тое, што суддзя такога ўзроўню, такой кар'еры, якога прызначыў суддзём яшчэ прэзідэнт Лех Качынскі, які паступова рос у сваіх рангах з усімі наступнымі там прэзідэнтамі, уладамі, вось зрабіў гэты крок. Гэта вялікая такая спроба паўплываць на гэтых людзей у польскім грамадстве, якія галасуюць за канфедэрацыю, якая атрымала ўсё-такі 12% зараз у Еўрапарламенце, і чалавек, які гасіў вогне тушителем ханукальныя свечы, будзе зараз засядаць у Еўрапарламенце, палітык Гжэгош Браун. Вось, значыць, то бок на тых людзей, якія вось проста ў Польшчы іх, ну, малавата, а з іншых краін яны неяк уцікачоў пакуль не набралі. Але, канешне, якія думаюць, што, можа, ну, не ўсё так адназначна, ну, вось, паглядзіце, там у Беларусі спакойна, вось, у іх няма вось гэтай пагрозы вайны і так далей. Ці гэта паспяховая аперацыя, не ведаю, але мне здаецца, гэта змена все-таки у паводзінах беларускай прапаганды, і цікава, як у іх пойдзе з гэтым міжнародным кірункам. Ну і цікава, як гэта працуе на беларусаў унутры краіны, так? Ну, як гэта працуе на беларусаў унутры краіны, тут мы не ведаем, таму што, мне здаецца, перабежка аднаго там суддзі з Польшчы, все-таки Польшча, ну, не прадстаўляецца ў Беларусі як найбольш прыязны край, там гэта такая адзінкавая рэч. Мне здаецца, што беларускае грамадства ўнутры Беларусі перш за ўсё адпраўляецца ва ўнутраную эміграцыю, таму што увесь час успрымаць той кантэнт, які ідзе па тэлебачанні, які з'яўляецца мешанкай расійскай і беларускай афіцыйнай прапаганды, ну, конечно, можна, але, ну, вельмі шмат інфармацыі адтуль не даведаешся, так? З іншага боку, успрымаць інфармацыю ад незалежных медыяў, шмат якія з іх трапілі ў ліст экстрэмісцкіх, ці там тэрарыстаў, ці там экстрэмісцкага кантэнту, робяцца ўсё больш і больш небяспечна. І пагроза, якая адбываецца ўнутры Беларусі, гэта тое, што у выпадку такой моцнай інфармацыйнай ізаляванасці, калі ты лішні раз падумаеш, ці ты адкрыеш, каб праверыць пэўную крыніцу, будзе расці недавер да ўсіх. Гэта, дарэчы, пагроза для беларускай дзяржавы. Таму што ў сітуацыі беларускіх дзяржаўных органаў у недаверу да ўсіх будуць распаўсюджвацца розныя канспіралагічныя тэорыі, розныя тэорыі змовы, і ў выніку акажацца, што ў пэўным моманце дзяржава паспрабуе змабілізаваць, як ёй здаецца, яе электарат, а гэты электарат ужо будзе верыць там губернатару Смаленскай вобласці, так? Які паўплывае на іх там прастролі ў соцсетках. Таму мне здаецца, што калі вось гэта інфармацыйная ізаляцыя шляхам рэпрэсій, шляхам пакарання, ўзаемадзеяння з незалежным кантэнтам будзе працягвацца, то як не парадаксальна, беларуская прапаганда таксама прайграе, таму што людзі проста стомяцца, яны не будуць хацець узаемадзейнічаць з інфармацыяй. Ну, у меня апошняе пытанне, ну, гэта выклік, так, все дэзінфармацыйныя гэтай кампаніі, все, і шукаюць выйсця, шукаюць нейкія рэцэпты, як ёй супрацьстаяць, ці нешта будзе знойдзена? Насамрэч,
Найлепшай як бы вакцынай ад падатлівасці на пэўную дэзінфармацыю ці прапаганду лічаць давер да інстытута ўлады. Тут ёсць адна праблема такая маленечкая, тым, што гэтыя інстытуты ўлады у асабліва постсацыялістычных краінах не заўсёды робяць усё, каб заслужыць гэты давер. Але калі мы пабачым класічны прыклад Фінляндыі, так, то ў прынцыпе там заўсёды была бачная карэляцыя, што чым больш улады размаўляюць прыхільна і прыязна з медыямі, партнёрскі, не навязваючы ім сваю думку, не крытыкуючы іх, але тым не менш тлумачачы нешта, тым больш давер і тым больш грамадства проста не паддаецца на гэта. Гэта, магчыма, такі, ну, я б не сказала, што гэта такая парада, але гэта такі намёк у бок беларускіх дэмакратычных апазіцыйных сілаў. Я гляджу, тут апошнім часам стала вельмі модна браць тую ж рыторыку, што ў Фіцу адносна медыяў, што ў Трампаў, што існуюць нейкія няправільныя медыі, якія, значыць, перашкаджаюць цудоўна існуючым беларускім апазіцыйным сілам набраць больш за 6732 чалавекі, якія прыйдуць і прагаласуюць за Каардынацыйную раду. Прабачце, калі памылілася ў лічбе. Дык вось мне здаецца, што хаця гаварыць пра гэта варта, але варта падумаць, ці такой лёгкай мішэнню, якой з'яўляюцца медыі, мы не трапляем у гэты прапагандысцкі наратыў Трампа, які ўсіх называе там фейк-ньюсамі, апроч Фокс-ньюса, Фіцу, які толькі выйшаў, першыя два словы сказаў, намякнуў, што ўсю праблему стварылі апазіцыйныя медыі, Віктара Арбана, які таксама лічыць, што медыа гэта корань зла. Можа, лепш все-таки глядзець на тых, у каго атрымліваецца, на тыя краіны, дзе ёсць сапраўдны дыялог і пры гэтым вельмі крытычная роля медыяў у дачыненні да ўладаў ці да палітыкаў і спрабаваць будаваць іх шлях. І калі мы не можам гэта рабіць унутры Беларусі, то мы можам... Хто нам забароніць гэта рабіць з тымі людзьмі, якія лічацца прадстаўнікамі пэўнай колькасці беларусаў, якія тым ці іншым чынам аддаюць за іх галасы. Тут якраз, калі ласка, прастора вольная, можна паказаць, што можна лепш. Дзякую. Дзякую.